Знішчальнік ганяўся за беспілотнікам над Жлобінам. У Менску трактар і тралейбус не размінуліся. Дняпро крытычна абмялеў, за што збіраюцца судзіць школьніцу з Драгічына, якім будзе надвор'е ў верасні і як расейцы паркуюцца ў Беларусі. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». На Аршаншчыне загінуў рабочы. Трагедыя адбылася падчас пракладвання вадаправода. Рабочыя будаўнічай арганізацыі усталёўвалі і мантавалі трубы. Падчас земляных работ абваліўся грунт і засыпаў 37-гадовага мантажніка, які быў у траншэі. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў. На месцы працавалі следчыя, яны агледзелі тэрыторыю, апыталі відавочцаў. Таксама забралі дакументы, звязаныя з заховаю працай і тэхнікаю бяспекі ў арганізацыі, дзе працаваў мужчына. І зноў госці дарагія. У Гомлі аўтамабіль з расійскімі нумарамі прыпаркавалі проста на газоне каля дому. Гэта заўважыў мясцовы жыхар, зняў відэа і апублікаваў ролік у тык-току з подпісам «Расейцы ў Беларусі шматкропе». На кадрах бачна, як белы аўтамабіль стаіць коламі на зялёнай зоне побач з дрэвамі. Відэа адразу выклікала абурэнне ў каментарах. Карыстальнікі рытарычна пыталіся, ці такія ж правілы паркоўкі дзеюць у Расіі і прапаноўвалі штрафаваць парушальнікаў. Адзін з каментатараў адзначыў, самае дзіўнае, што некаторыя кіроўцы з Расіі нават не разумеюць, у чым праблема, і на заўвагі шчыра пытаюцца, што такога. Іншыя карыстальнікі таксама пачалі дзяліцца ўласнымі назіраннямі за мноствам падобных выпадкаў. У Жыткавічах кіроўца «Мерседеса» на нерэгуляваным пешаходным пераходзе не саступіў дарогу 58-гадоваму раварысту і збіў яго. Мужчына перасякаў праезную частку, не спешыўшыся з ровара. Пасля надання дапамогі ў лякарні яго адпусцілі дадому. У Гомлі ж кіроўца «Рено» ехаў заднім ходам і не пераканаўся ў бяспецы маневру. Пад кола аўтамабіля трапіла 76-гадовая жанчына. Яе таксама даставілі ў лякарню, аднак, на шчасце, пасля надання дапамогі адпусцілі дадому. У Менску ж трактар сутыкнуўся з тралейбусам і перакуліўся. Паводле папярэдняй інфармацыі, 18-гадовы кіроўца трактара пры павароце налева на скрыжаванні вуліцаў Ташкенскай і Крупскай праехаў на забараняльны сігнал дадатковай секцыі святлафора і не ўступіў дарогу тралейбусу. Абышлося без пацярпелых. Каля Барысавага каменя ў Полацку спілавалі старыя таполі. Пасля моцнага ветру адна з іх страціла вялікую галіну, і камунальныя службы пастанавілі прыбраць таксама суседняе дрэва. Падчас работ Барысаў камень загарнулі ў чорную плёнку, верагодна, каб абараніць ад магчымых пашкоджанняў. У выніку прастора перад Сафійскім саборам рэзка змянілася. Старыя дрэвы гадамі атачалі знакамітыя помнікі, а цяпер, паводле мясцовых жыхароў, верхні замак візуальна ператварыўся ў пустку. Таксама каля Сафійскага сабору заўважылі аўтавышку. Магчыма, там ужо пачалі даследаванні фасадаў перад маштабнай рэстаўрацыяй. На яе плануюць выдаткаваць 2 мільёны 400 тысяч рублёў. У Беларусі працягваюць падаць узроўні вады ў рэках. Асабліва заўважна абмялеў Дняпро. Паводле звестак гідрапастоў, у Магілёве ўзровень вады цяпер складае ўсяго 11 сантыметраў вышэй за 0 паста. Падзенне пачалося яшчэ напрыканцы ліпеня. У Магілёве, Жлобіне, Рэчыцы і Лоеве ўзровень Дняпра ўжо ніжэйшы за адзнакі, што лімітуюць суднаходства. Нізкі ўзровень вады таксама захоўваецца на Прыпяці. У Мазыры ён ужо мінус 10 сантыметраў, а ў сярэдзіне жніўня ў рэчышчы ракі можна было ўбачыць участкі голага пяску. Эксперты адзначаюць, што летняе малаводдзе для Прыпяці гэта натуральная з'ява. Але калі такія перыяды будуць паўтарацца ўсё часцей і трываць даўжэй, гэта можа сведчыць ужо пра змену воднага рэжыму ўсяго Палесся. У Драгічыне 14-гадовая дзяўчынка ўбачыла ў тэлефоне маці прывязаную да маркетплейсу Wildberries банкаўскую карту. Замовіла салодкае, адзенне і касметыку на 400 рублёў. Паспрабавала купіць яшчэ і тэлефон за 2000, але грошай ужо не хапіла. Адначасова жыхарка Воршы пабачыла дзіўныя спісанні са сваёй карты і звярнулася ў міліцыю. Як высветлілася, некалькі месяцаў таму яна змяніла аператара, але не адвязала стары нумар ад акаунту на маркетплейсе. Новай уладальніцай нумара сталася маці дзяўчынкі, а пры ўсталяванні праграмы маркетплейсу сістэма аўтаматычна падцягнула чужую карту. Цяпер школьніцу збіраюцца судзіць за крадзеж маёмасці шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі. Ці справядліва гэта ў прыведзеным выпадку? Дзяліцеся сваім меркаваннем у каментарах. Беларусы ўсё часцей нечакана знаходзяць свае імёны ў міжнародных базах вышуку.
У расійскую базу, куды сілавікі Лукашэнкі могуць перадаваць звесткі, залучаныя амаль 6 тысяч грамадзянаў Беларусі. Артыкулы, паводле якіх шукаюць людзей, у базе схаваныя. Але практыка паказвае, што найчасцей гэта палітычна матываваны пераслед. Юрысты папярэджваюць, што асабліва небяспечнымі для тых, каго шукаюць з ініцыятывы беларускага МУС, могуць быць паездкі беспасярэдня ў Расею, Арменію і Азербайджан, Казахстан і іншыя краіны Цэнтральнай Азіі. Затрыманне там можа скончыцца арыштам і экстрадыцыяй у Беларусь. Аднак самая база СНД не дзее ў Еўразвязе, ЗША, Канадзе, Аўстраліі ды іншых дэмакратычных краінах. Базай ужо не карыстаецца Грузія, фармальна з яе выйшла Малдова. Тым не менш, дастаць вас могуць паспрабаваць праз Інтэрпол. Для гэтага прадстаўнікі рэжыму Лукашэнкі мусяць скіраваць асобны запыт, які праходзіць правяранне. Інтэрпол не прымае запытаў палітычнага характару, аднак рызыка захоўваецца, калі пераслед маскуюць пад эканамічную або крымінальную справу. Праваабаронцы раяць беларусам загадзя правяраць свой статус і асабліва уважліва выбіраць маршруты замежных паездак. Еўрапейская служба вонкавых сувязяў адрэагавала на прызнанне Міністэрствам інфармацыі Беларусі экстрэмісцкімі шэрагу інтэрнэт-рэсурсаў, ініцыятываў і праграмаў, якія фінансуюцца Еўразвязам. Размова пра вэб-сайт і сацыяльныя сеткі EU versus Disinfo, праграмаў SOLT і адукацыя для беларусаў, якія падтрымліваюцца Еўразвязам, а таксама Цэнтральнага агенцтва ў кіраванні праектамі Літвы. У Еўразвязе назвалі гэтую пастанову беларускіх уладаў, цытата, яшчэ адным прыкладам сістэматычных намаганняў для задушэння крытычнага мыслення, абмежавання асноўных свабодаў і звужэння грамадзянскай прасторы. EU versus Disinfo працуе над павышэннем дасведчанасці аб дэзінфармацыі і маніпуляцыях інфармацыі, у той час як праграмы SOLT і адукацыя для беларусаў дазволілі беларускім студэнтам і даследнікам вучыцца і развіваць сваю працу ў Еўропе. Мы заклікаем беларускі рэжым неадкладна скасаваць гэтую пастанову і спыніць рэпрэсіі ў дачыненні беларускага народу. Еўразвяз будзе працягваць падтрымліваць беларускі народ і яго права на неперадузятую інфармацыю і магчымасць для навучання, адукацыі, працы ў асяроддзі акадэмічнай свабоды, рэзюмуюць аўтары звароту. Жахлівыя кадры з мяжы Непалу і Тыбету. На гэты момант вядома пра амаль 300 замежных турыстаў, якія прапалі без вестак праз маштабную паводку, без каментара. Жыхары Жлобіна паведамляюць пра гучны незвычайны гул у небе. У сацыяльных сетках пішуць, што напярэдадні каля 17 гадзіны яго чулі ў некалькіх раёнах гораду. Мяркуецца, што над Жлобінам мог прылятаць рэактыўны беспілотнік. Убачыць яго, маўляў, перашкаджала нізкая воблачнасць. Некаторыя таксама паведамілі, што ў той жа вечар бачылі, як нізка пралятаў беларускі знішчальнік над БМЗ і ў цэнтры гораду. Верагодна, ён пераследаваў дрон. Прыкладна ў гэты ж час украінскія маніторынгавыя каналы паведамлялі пра актыўнасць вайсковай авіяцыі на ўсходзе Беларусі і ўзлёт 3 Су-30. Учора ж расійскія рэактыўныя БПЛА таксама фіксаваліся над Чарнігаўшчынай. У выніку трапляння расійскага дрона ў жылы дом у Чарнігаве загінулі маці і яе 4гадовая дачка. Першая палова верасня ў Беларусі, паводле прагнозу сіноптыкаў, будзе больш прахалоднай і дажджлівай, а другая парадуе цёплым і сухім надвор'ем. З 30 жніўня ў краіну пачнуць паступаць атлантычныя цыклоны. У першы тыдзень верасня ападкаў чакаецца больш за норму, а тэмпература будзе каля сярэдніх значэнняў ці крыху ніжэй. З сярэдзіны месяца дажджоў памене, прагназуюць устойлівае пацяпленне, тэмпература будзе вышэй за норму і пачнецца сапраўднае бабіна лета. Чаму затрымліваюцца цягнікі? Часам праз даволі незвычайныя прычыны. Вось, напрыклад, калі ваш дызель Салігорска-Сіповічу учора злёгку затрымаўся, то гэта ўсё праз уважлівага машыніста, які своечасова заўважыў цэлае сямейства. Без каментара. Водосинки чуть не доехал. Вот так вот. На гэтым мы ставім сёння кропку, а вы стаўце лайки, подписывайтеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.